Добрая раніца, мае шановныя гледачы. Вітаю ўсіх, хто ёсць тут. От, заравела там штосьці. Рада вас бачыць. Дзякую усім, хто далучаецца, дзякую усім, хто праглядае ўжо потым. Ставце падабайкі, падпісвайцеся, як заўсёды. Што мы сёння будзем рабіць? Мы з вамі апануліся ў мінулы раз. Давайте так узгадаем. Я вырашыў павярнуцца, адлутацца, то бок аднавіць адзежу сваю і гэтак далей. Мы зрабілі ажно 20. Ось, добра, усё добра. Я знайшоў сваю памылку, якую зрабіў мінулы раз. Яна была звязаная з чурлівасцю. Вось. Так, мы аднавілі адзежу. Мы зрабілі сабе заплечнік. Хаця мы шмат што зрабілі добрага, так? Сухая бярозка добра ёсць. Тут жа ж няма, праўда? Нема. Давай мы гэтае зацягнем уніз, калі гэта магчыма. Закіпання 9, 37. Што ў нас ёсць? 3, 3, ага. Так, смецце гэтае трэба скінуць. Я пра гэтае. Вецер зноўку надвор'е псуецца, і гэта нядобра. Гэта вельмі кепска, калі шчыра. Толькі вады не шмат у нас іх. Трэба шчабу будзе паставіць. Мабыць, вось так зробім. Вугельчыка закінем, не? Так, думаю, што вугельчык не зашкодзіць. Вось, мы сабе аднавілі ўсю адзежу, адрамантавалі, зрабілі 25, падаецца, стрэл, 27 стрэл мы зрабілі, божахна. 25 зрабілі, 2 было. Вось. Крацей мы гатовыя. Адзіная праблема, якая тут у нас паўстае, гэта вось надвор'е. Надвор'е сапраўды кепскае. Колькі мы тут былі ў першы заход, штодзень завіруха. Вельмі моцна перашкаджае, пры гэтым пры ўсім ежа няма. Вось, дзякуй Богу, у нас тут застаўся адзін кавалачак мяса, гэта алені, так? Аляніна. Вось бадзяецца паскуда шэрая. Не шэрая, выбачаюся, чорная. Але адыходзіць ад хаты немагчыма, бо я ведаю ўжо не аднойчы мы так спрабавалі ў мінулы раз рабіць, толькі спускаешся, падыходзіш да яго трэба на кукішках падыходзіць, інакш ён баіцца і збягае. Вось. Так што вось такія справы. Была думка выправіцца адразу ў падарожжа да кансервнага заводу, каб не губляць час, бо там на кансервным заводзе з'явіцца. Што у нас па часе? Добра, 2 гадзінкі можа быць. На кансервным заводзе у нас з'явяцца зграі, ваўкі гэтыя шэрыя. Даволі хутка. Падаецца праз 2 дні гульнявых. А вось тут у нас, паколькі ўжо аднавіўся чорны воўк, значыцца, у нас ёсць 1 дзень. Літаральна, пакуль тут з'явіцца. Вось, гэта мяне хвалюе праз тое, што, менавіта яны і даюць мне пиздюлей тут. Вось, шкада, але вось такая мапа. Пры гэтым пры ўсім нам трэба адбіцца ад усіх іх. Схадзіць пуму заваліць на тым месцы. Там пячоры ёсць, дзякуй Богу, мы там зможам ператрываць, пакуль можа неяк на двор'е сапсуецца ці штосьці падобнае. Таму гэты вугаль, які ў мяне ў кішэнях ёсць, ён мне вельмі патрэбны там. Карацей, нюансаў хапае з гэтай лакацыі. Галоўны план. Гэта дачакацца паўночнага зяння, залутаць, ачысціць усю ніжнюю частку мапы. Так, якая вось там на доле, не з левага боку адсюль, а вось там за гарою. Калі так паказаць, вось гэта мяне цікавіць, потому што вось тут недзе знаходзіцца бункер, мы ўжо яго неяк вылечылі, калі былі тут і паўночнае ззянне у нас было. Так што я не ўпэўнены праз гэтае надвор'е, ці будзе добрым стрым. Так, праз тое, што прыйдзецца шмат часу скіпаць. Проста чакаючы, пакуль будзе добрае надвор'е.
Шкада, але як ёсць. Давай 1,5 літры. Мне падаецца, з гэтым будзе ўсё. Так, бягучай колькасці вады нам хопіць дастаткова надоўга, трэба толькі падумаць, ад чаго можна пазбавіцца. У нас стомленасць зараз, бо звычайна 40 кілаграмаў, добра. Гарбату цягнем з сабою, бо яна патрэбная. Ось так вось. Это трэба будзе зрабіць, калі мы будзем паўсці ўніз. Напарыць вады ўнізе. Цвікадзёр. Хаця ўсе інструменты маюцца. Я не ўпэўнены, што гэта мне трэба з сабой. Трэба пакінуць яго тут. Што яшчэ не абавязковае. Сякера, мабыць, не абавязковая, насамрэч. 2 кілаграмы ўсё ж такі. Адбівацца мы будзем. Цвікадзёр мне таксама, слухайце, не патрэбны. Гэта дакладна. Што у нас тут? А, тут наш гэты і гэты. Вось куды я іх падзеў. Чакай, хто там? Містер Тінкер, вітаю цябе, вітаю. Як справы? Што цікавага адбываецца? Можна, дарэчы, узяць усё ж такі з іншага боку. Усё роўна, мабыць, мы не палезем у такі вецер. Надта моцны. Трошки хвалююся. Давай усё ж такі рызыкнем. Дабегчы, згубіць троху ХП, туды, уніз. Зараз падумаю. Стомленыя будзем. Але адпачнем там на месцы, і ўжо заўтра, магчыма, будзе... Ну, хто яго ведае, можа і так. Слухайце, вечар усё ж такі. Але, бля, праз тое, што ў нас, бачыце, яснае надвор'е. Галоўнае, шапку не забыцца. Не, дзякуй Богу, мы ў шапцы. Праз тое, што ў нас, бачыце, вецер, яснае надвор'е. Магчыма, зараз будзе ў нас паўночнае ззянне. І калі будь якая ваўчына там, проста сраку распердоліць на шматкі. Гэта 100%. Так. Гэта трэба ўзяць з сабою. Вось гэтым. Гэта трэба ўзяць з сабою. Давай сякеру скинем. Мне падаецца, мы там з сякеру ўсё, што магчыма было, ўжо зрабілі. Два літры. Так. Так, па сутнасці, усё. Так бы мовіць, захаваліся. Давай паспрабуем, можа быць, атрымаецца.
Гэты павінен нас баяцца. Тут мы дакладна не пойдзем ужо лутаць тое месца, дзе ваўкі ўсё такое ў гэтую ноч, але ж быць бліжэй. Паляцелі. Вітаначкі, вожачак, што мы тут як заўсёды выжываем? Серада, дзень выжывача. Так, мы нават з заплечнікам ужо надвагу маем, што нядобра. Так. Хутка ўжо дабяромся до завода, і там адпачнеш, дзяўчына. Ой-ё. Як там наша справа злева? Кропачкі бачым, то бок бадзяюцца ваўкі. Добра, пакуль спакойна. Пакуль спакойна ідзем. Так, ужо ноч, лічы зорнае неба бачу. Галоўнае, каб крыху з паўночным ззяннем было падаўжэй, каб яно не пачалося рана. Гэты шум ад мора яшчэ троху перашкаджае. Ці то гэта хваля аб бераг разбіваецца, ці то гэта мядзведзь там тупае, троху незразумела.
мне блага, слухайте, малая справляецца. Бачыце, па тэмпературы мы чвэрць у нас яшчэ маецца. Павінны дайсці да сховішча нашага. І за вакном надвор'е, ну, калі ты кажаш тут, то бачыш, якое добрае, паглядзі, цудоўнае якое. Пурпуровы захад сонца. Прыгажосць. Месяц маладзік. Вока цешыць. Ну і мы тут паціху ідзем. А так, у рэальнасці, бляха, ўжо заенчала гэтае цяжкое шэрае неба. Просто немагчыма. Дыхаць ажно цяжка, разумееш, не толькі глядзець на это. Крыху ашалеў ад шэрасці сённяшняй. А ты ж там на узбярэжжы жывеш. У вас таксама сёння цяжка? Усё ж такі там у вас зменлівае надвор'е, не? Можа, штосьці зменіцца за сёння? Так, ззяння няма, і то добра. Я памятаю, што у нас тут быў шэры воўк зграйны, які застаўся, вось ён. Паскуднік. Добра, што ён спужаўся. Мы яго як-небудзь паспрабуем потым. Драўніна, усё такое, цікаво. Так, зменіцца дождж, пойдзе ўначы. Я не пра такія змены казаў. Так, п'ем вазіцы. Так, готовая. Так, на 7 гадзін у нас хопіць. Давай. Лягаем спаць. Потым трэба пад'есці будзе рагозу. Ну, а потым адразу, я спадзяюся, што будзе магчымасць ісці ў той вагончык белага колеру. Так, чвэрць ёсць. Папілі вады. Мабыць, толькі шкада, што... Так, перашкаджае, во. Давай на 5, давай, хай будзе 5. Што я хацеў, ежы тут няма. Вось, і трэба неяк гэта абмеркаваць у сваёй галаве. Выдатна. Так, папілі, і шкада, што, дарэчы, у нас тут... Ага, шалік ёсць. Всё, шкарпэтаў няма, правда? Мне б нейкія шкарпэты... Ага, вось што ў нас ёсць, ты глядзі. Гэта мы з'ямаем. Так, Альсевіч, вітанашкі. Вітанашкі, як твоя справа? Ух, ты паду... Хо-хо-хо! Шикардос! Ну, хадзем адразу туды. Вось гэта надвор'е. Вось гэта я разумею. То што, можа, гэты заход у нас атрымаецца? Дарэчы, тут павінныя былі быць 3 ваўкі шэрыя, якія... Мы іх падстрэлілі. Памятаеце, як зайшлі першы раз сюды раніцаю? Яны з нашымі стрэламі збеглі, але яны параненыя. То бок, у любым выпадку яны недзе... Так, яны недзе памерлі. Што, халадно? Можна іх, вядома, будзе пашукаць, але гэта не прыярытэт. Прыярытэт у нас зараз
Вось падняцца, бо там у нас трусы маюцца. Так, упаляваць іх, занесці пад гэтую хату. Чакай. Бачыце, вось гэтае. Каб цяплей было. Хаця б крыху. Так, ужо лятуць, ужо змены. Ужо не трэба мне зменаў. Можна вось так вось, каб яно было, ну хаця б дзень, ну можна, паўдні. Як мінімум. Халеры разбяры. Практыку кончыш? Добра. Тое, што практыка канчаецца ў цябе, гэта выдатна. Так, я гэтае скідаць не хачу. Вось сюды толькі сагрэцца зараз. Так. А дарэчы, вам нейкія адзнакі за гэтую практыку ставіць зараз ці не? Так, о. Так. Гэта мне з сабой трэба. Што ў нас там па вазе? 37, 35. Давай, нам трэба у пячору. Так, крыху ветру. І снегу дадалі. О, глядзіце, крумкашы лётаюць. Гэта адзін з шэрых будзе. Ваўкоў. Бо ў мінулы раз мы іх не бачылі тут. Так, дзяўчына. О, яшчэ адзін шэры. Не, гэта алень. Ты падумай на яго. Так. Так, тут мне не пройсти. Тут мне не пройсти. Медведь. Бачите? Медведь. А гэта моя ежа, калі што. Та хутка чакай, дзяўчына, ты ўсё паспееш. Зараз такі час, што тебе трэба крышачку патрываць, ведаеш? Шыкоўна, так. Дзе ён? Так, гэтую машыну. Ага, чуе. Тут мене чуе. Так, як ми тут пройдемо? Пробіжимо. Його забіць треба, ён нам сапсуе ўсе наши тут бадзянні. Пусто ўсё. Кудысьці туды, мабыць, пайшоў мядзведь наш.
паскуда носіцца па гэтым лёдзе. Мабыць, пры гэткім надвор'і мы не зможам сабе запаліць, правда? Вогнішча. Так. Дзе ты, пухнаты? Ты ж быў, я цябе бачу. Вось ён. Так, немагчыма. Тады давай вось так. Трэба паесці яшчэ. One little fire. Так. Гэтае мы пап'ем. Колькі? Мінус 12. Так, мядзведь. Гэтыя пагоркі. Такое сабе. Я недзе пыхціць тут. Чуеце? Нічога не чутно. Чутно, але не бачна. Недзе побач там пыхцеў сваім носам. І куди ён сышоў? А вось. Во-во-во. Так, поранив. Gotta warm up somehow. Так, калі ён зойдзе на гэтую выспу, так, ну што, у яго дзве стрэлкі ўжо нашыя. Так, а у нас магчымасць завірухі, так? Мы яшчэ не знайшлі тут пячору сваю. Не памятаю, ці гэта яна, ці не яна, ці то ёсць яна тут. Куди ти? Запалка. Мы ж тут можем отпашить, правда, не?
тут нема. О, ось воно. Ось так. Усё, зараз сагрэемся. Пакуль не блага. Так, 2 стрэлкі ў мядзведзі. Гэта азначае, што ён павінен памерці. Рано ці позна. Вугаль не, а вось палачка так. Один хай з сабой будзе. Вось так. І паўлітрыкі. Выдатна. Што мы тут маем, дарэчы? Тут ложак нават ёсць. Супер. Калі што, спаць мы будзем на сваім ложку. Вось тут. Так, 3 гадзіны ёсць. Што у нас па ацяпленні? Колькі у нас 7 хвілінак засталося на саграванне. Багата. Так, трэба ўжываць гарбату. Гэтую ці гэтую? Ну, давай шыпшыну, ладно. У нас што адная, што другая. Так, усё, базу тыпу заснавалі. Тут трэба штосьці пакласці на ўваходзе. Каб мы ведалі, што вось тут. Вось туды. Вось сюды. У нас печора наша. ВРВ, вітанкі. Дарэчы, выбачаюся, што ўчора не стрымеў, але наляцелі з працаю. І я выбрыкаўся з гэтага, па суці, выкраскаўся толькі на пачатку першай гадзіны дня, і то ўжо ўсё на гэтым. Я ўжо ніякага страму не хацеў. Запозна было. Так, памятаю, што вось тут быў алень хаця б нейкі, так? Так, гэта сляды таго. Сюды. Статыстыка дзе? Колькі ў нас на бягучы момант баёўкі. Так, забіта ваўкоў. Мядзведзю забіта 9. Чакаем 10-го. Вось ён ідзе, бачыце? Слухайце, 2 стрэлкі перажыў. Мабыць, ніводная ў галаву не трапіла. Бяспечнае месца трэба. Так, пачуў, малайчынка, што пачуў. Это добра, што ты мяне чуеш. Вось так. Гэта добра. Вельмі добра, так. Оу. Я не пачуў, што я з яго стрэлку сабраў. Starting to
Так, спадзяюся, мы зараз не патрапім у нейкую пастку выпадкова. I'm too cold to think. Так, шикоўна. Пустая бляшанка, дзякуй. Хаця... Ось так. Ну, нягледзячы на то, як гэта выглядае, мы справіліся добра. То бок мы таго мядзведзя знойдзем, аленяў палутаем, усё будзе добра у нас. Як справа вырве? Так, ну, глядзі. Стомленасць ёсць, нягледзячы на тое, што падавілося ў панядзелак, што ўсё было добра, але гэта было адчуванне толькі праз тое, што па сутнасці былі выходныя, дзе я адпачыў добра. Так. Ну, давай вось так. Хай будзе. Вось, а тым не менш, няблага. Сёння, дарэчы, канец году і стомлен. Не. Усё добра. На канец году, слухаў, мне ўвогуле прыемныя пачуцці, таму што за апошні перыяд, за апошні год, ці давай так, ну амаль што год, пачынаючы з весны прыблізна, з вясны у мяне было колькі праектаў, зараз табе распавяду. 6 хіба што. І толькі адзін з іх быў лайновы. Ну, сапраўды лайновы, які, лепш не было. Усё астатняе проста шыкоўна. Не, гэты год, слухайце, 25-й, для мяне асабіста ён шыкоўна атрымаўся. А мне падаецца, і табе таксама вырве добра. Слухай, ты змяніў працу двойчы і значна лепшае, у параўнанні з тым, што ў цябе было. Ты так не лічыш? Мне падаецца, гэта супер. Так, давай мы шапшину. Давай мы яшчэ возьмем вось гэтае. Нават на канферэнцыі з Board Member of Lithuania National Bank пазнаёміўся. Во, бачыш? Гэта жа шыкоўна. Ну гэта ж супер проста ўвогуле. Все, скинули. Кавалачак мяса ёсць. Так, ну тут трэба ваду толькі нам гатаваць, нам больш нічога не трэба тут. Ну добра, давай яшчэ адную запарым. Усё, 3,5 гадзіны зараз будзем сабе ваду парыць. Так, што ў нас па часе? У нас прыблізна 3 гадзіна дня, правда? Агулам год быў складаны, але добра. Во,
вирве. Тут ти правий на 100%. Давай так, аж на 101%, тому що сапраўды год быў складаны. Я табе з тобою пагаджуся, тому што шмат чаго і ў мяне было. Але мне прыемна ад таго, што ўсе праблемы, якія ўзнікалі, яны паспяхова былі вырашаныя. Таму мы падыходзім. І ад чаго ў мяне, дарэчы, такое вось пазітыўнае сёння, пазітыўным гуморы, калі так можна казаць, у пазітыўным настроі, гэта праз тое, што вось аўстралійцы мае сёння нарэшце, бляха, яны за месяц знайшлі час. Мы паразмаўлялі пра генеральны план, мы ўсё ўсталявалі. Мы знайшлі шлях, распрацавалі ўсё. І да сярэдзіны амаль што студзеня ўсё распланавана, і я задаволены як слон, проста як паравоз. I'm not sure I can carry much more. Ну, херова толькі што ў нас завіруха. Гэта ў нас адцягне даволі багата часу. Бачыце, канец дня. Нават калі яны да канца гэтага дня мне дазволяць палутаць лакацыю, можна было б, ведаеце, што нават рызыкнуць праз тое, што ў нас ёсць гарбата гарачая. Можна было б узяць проста паходнік, пайсці туды, дзе пума, даць пізды пуме, знайсці свой бункер там на месцы. Ну, вядома, ваўкоў трэба было пералузгаць усіх. Па дарозе, бо тут шэры бадзяецца, так, тое, што мядзведзі забілі, гэта ўвогуле шыкоўна. Стоп. 25, бачыце, 2 стралы ў нас знікла. Но трэба, калі ёсць жаданне знайсці гэтыя стрэлкі, трэба пабадзяцца па гэтых выспах, якія на балоце стаяць. Там, дзе мядзведзь праходзіў, вось раз, два, тры выспы трэба прайсці, прагледзець. Недзе там ён іх скінуў, гэтыя стрэлкі. Ну, але гэта ўжо калі завіруха скончыцца, ніяк інакш. Так, то бок мы гэты бункер знойдзем, і там паглядзім, дзе ў нас апошні будзе. Так, расплаўленне. Ад гэтай завірухі холодна становіцца. Ну, ёсць такое. Што ў нас па часе? Ну, ось, яшчэ на 2 літрыкі хопіць часу. This pack is getting kind of heavy. Ну, шыкоўна, бачыце, ўжо 8 літраў ёсць. Ужо 8 літраў ёсць, а гэта 4 дні спакойна тут можна прытрымацца. Плюс там яшчэ мядзведзь ляжыць, а гэта 30 кілаграмаў мяса, то бок каля 15 дзён. Спакойна сабе тут можна ператрываць. Вось толькі пытанне, калі з яго скуру садраць, мабыць, трэба занесці ўсё ж такі на кансервны завод. Яе. Ну, паглядзім, карацей. Божа, як яна вые, гэтая завіруха. Так. Падумаў, што я зараз штосьці іншае раблю, а не тое, што трэба. Слухай, ну, давай ты ўжо скончышся там. Палову дня я новые.
Вожик. А я учора пад настрой добры. Вітаначкі ўсе на месцы. Мы тут выдатна. А я учора сеў пад настрой, запусціў сабе з субтытрамі Джона Уіка. Я кайфанул. Гэта шыкоўна. Бляха. Ведаеш, што мне падаецца трэба... Давай, літрык. Яшчэ, мабыць, зможам. Мне падаецца, што трэба ўсе фільмы выкладаць на кінакіпе з субтытрамі. Ну, каб была магчымасць узяць агучку альбо субтытры, гэта было проста бамбічна. Я б субтытрамі глядзеў. Пастаянна. Ну што, 18, ужо вечар, бачце, ноч збіраецца. Так што... Пойдзем спаць в такім выпадку. Поднясем. Забяром, поднясем. Это я забяром. Так, у нас у кішэні ж ёсць, правда, адзін дастаткова. Адна галінка. Колькі тут у нас? Плюс 5. Шыкоўна. Давай пачакаем, колькі тут, гадзінкі 3, потым будзем лягаць спаць на ноч. Але ж на дворе падскуднае. Вы так не лічыце? Всё? Вось я б пайшоў, бачыце, паўночнае ззянне, ўсё, што трэба. Вось самы час ісці. А толькі праз тое, што нам не гэтая завіруха не дала магчымасці пуму заваліць. Гэта вельмі небяспечна. Мінус 18. Можна было ісці. Курвіска. Як жа ж гэта непрыемна. Ну, што паробіш? У нас тут, калі што, павінна быць... Чаму не пайду зараз у ноч? Таму што павінна быць на гэтай тэрыторыі яшчэ 2 альбо 3 ваўкі, то бок гэты шэры, ён там бадзяецца з правага боку, які ад нас уцякае пастаянна, але зараз ён ашалее праз гэта ззянне. Вось. Злева павінна быць 2 альбо 3 чорных ваўкі. Я спадзяюся, што толькі яны, ніякіх зграй. Бо інакш это зусім проста будзе жудасна. Так. Ну і пума, адпаведна. Там, напрыканцы, дзе каля бункера менавіта, мы... Наколькі я памятаю, бункер можна было б залутаць, схаваўшыся ад пумы. Яны недзе там непадалёк адзін ад аднаго. Можа, ёсць нейкая верагоднасць, што мы не патрапім, але гэта трэба заходзіць з іншага боку. Багна, вот так, калі так паказаць, глядзіце. Тут скала ідзе. Вось. І недзе вось тут мост, правда? Прычэпы... Вось тут мост ідзе. Вось тут вода. Натуральна, вода са льдом і так далей. Калі б ісці па выспах, мы можам прайсці вось у гэты бок і вось тут выйсці. Вось недзе тут бункер будзе паміж намі і пумаю. Але, нагадаю, шэры воўк, тут прыблізна ў гэтым арэале яшчэ 2-3 ваўкі чорных. Ну, гэта трэш. Гэта трэш. Лягаем спаць. Я спадзяюся толькі, што завіруха скончыцца. Якая шыкоўная цішыня. Ну і туман пачаўся, то бок ззяння зусім не было амаль што. Так, мы амаль што выспаліся, правда?
ранак. Хадзем той кавалак даемо. Недзе тут. Колькі там было калорыяў? 50? 60? Так, не цікава. Давай 2 гадзінкі чакаем. Паглядзім, як у нас будзе з сонейкам, з надвор'ем. Ну, лёгкі туман. — 0,74. Давай. Так, з правага боку, нагадаю, толькі шэры застаўся воўк. Мядзведзя мы можам і потым палутаць, ён будзе яшчэ ляжаць там колькі 2 дні. У гэткім выглядзе. Так, трымаемся вышэй. Каб адразу бачыць, дзе гэтыя. Тут, я спадзяюся, вы ж разумееце, што яшчэ магчыма сустрэць не толькі ваўкоў, але і лось можа з'явіцца. Ён там каля засідкі можа быць. Рэчы, мне падавалася, што на тым баку павінны былі быць дрэўцы, альбо бярозавы, альбо клён. Штосьці такое. Але нічога няма. Так, кромкачоў я не чую. А па факце, пры гэткім надвор'і яны павінныя быць. Так, о, бачыце, абгрызенае дрэва. То бок гэта ўжо тэрыторыя лося. I can't feel my hands. Так, я не бачу ваўкоў, дарэчы, што дзіўна. А лось, бачыце? Вось наш лось. Уначы, вядома, мы яго не сустрэнем, ён нам не зашкодзіць шукаць на тое, што нам неабходна. А вось зараз... Ты як, будзеш атакаваць мяне, не? Просто спужаўся. Далёка быў, я не вырашыўся яго атакаваць. Так. Цікава, што яны не правальваюцца пад лёд. Гэтыя пачвары могуць бегаць, дзе захочуць. О, бачу бярозку. Там ще кара кавалочок. Wonder if I can drop any of this gear. Ваўкоў нема. Мяне гэта здзіўляе. Яны падчас туману проста не з'явіліся, ці то што?
А там штосьці ёсць? Ой, я не памятаю. Не ўзгадаю. Так, ну што? Лось збег, не павярнуўся пакуль што. Could eat anything right now. Снедзе тут мы ўжо набліжаемся бліжэй да Пумы. Недзе тут яна і жыве. На жаль, пакуль не чую. Так, чыёсьці цела там ляжыць. Зараз паглядзім. Калі будзе алень, то добра. Мы крышачку сагрэемся. Шытчэй. Так, гэта воўк. Так, гэта воўк. Ага. Разодраны, то бок, тыпу гэта яго... А гэта пераходная, праўда? Пячора. Наколькі я памятаю, гэта пераход на іншую лакацыю. Так, я толькі спальнік з сабой не браў, правда? Таму прыйдзецца проста ў ёй пасядзець. I'm not sure I can carry much more. Так, ну што, цёпла. Давай так, з'ему гэтае, потым выйдзем. Спадзяюся, там нічога не сапсуецца па надвор'і. Можна будзе спакойна знайсці шлях да той пячоры. Так. Бярозку. О, 20 хвілінак, ёсць чым заняцца. Так, шыпшына. Рызыка ёсць. Гэта не вельмі добра, што яна ёсць, але як ёсць. Добра. Надвор'е не нашмат змянілася. Гэта добра. Oh, I'm starving. Так, слухайце, тое, што няма пума, мяне хвалюе. Ну, просто не хочацца Во, добра, мы падышлі да яе. Пытанне толькі, дзе яна? This pack is getting kind of heavy. Бо ў мінулы раз я з ёю ваяваў, падаецца, вось тут недзе. Так, штосьці... Ну, расказвае штосьці добрае. Гэта ты пра што?
ложек. Ось тут водоспад. І недзе каля водоспаду, я пам'ятаю, був бункер. Вось яна? Ці гэта воўк? Каб даведацца, гэта воўк там бадзяўся, ці гэта была пума. Так, гэта быў воўк. Ён пабег. О! У нас компания. І компанія зусім не добросусідська. Я лічу, що тут будуть Sure getting cold. чорні вовки, а тут шері. Штось з імі треба робити. Та... Паскудство. Блядь, да ж... Тут ты будешь робить з вами, ну? Где он лежит? It's so cold. I'm warming up a bit. Ой, бля, зараз сраку надеруть. Сука. Так, добре, 6,7. Так, мне треба, каб яна сюди підійшла. Капцы, бляха, колькі полетело стрел мимо. Come on, little fire. Так, давай сюди. Так, все, теплее стало, добре. Уже лепш.
Трэба паглядзець, дзе мои стрэлкі ляжаць. Так, падаецца, адна сюды паляцела ў мяне, праўда ж? У гэты бок. Вось халера, га? Так. Давай, бліжэй падыходзь, ты мне вельмі патрэбная тут. Чуеш ты, рудая? Ты дзе? Так, ведаеце што? Вось так я зраблю зараз. Мы яшчэ залутаем сабе. І яна павінна на гэты пах прыляцець проста. Угу. Во, бліжэй. Anything right about now. Зараз слухайце, як чорт адкуль-небудзь выскачыць. Дзе ты? Кітя, кітя, кітя. Ну дзе ты хаваешся? Did I say I hate being cold? Because I really do. Так, на всялякі выпадак праверу, колькі ў мяне ёсць палак. 18, то бок на яшчэ адно вогнішча хопіць. Калі да яе бліжэй паспрабаваць падысці, бо там алень яшчэ ляжыць, памятаеце? Стоп. Гэта добры. Гэта згасі. Ух, не паглядзеўшы. Я хвалююся, вось хацеў бы перайсці туды бліжэй да яе. Хвалююся праз тое, каб яна не была адразу за гэтым гурбом. Мне, калі што, зараз у кішэні ляжыць мяса ваўчынае. Што за змена музыкі зараз была такая? I can't feel my feet. Калісьці вегетарыянец спрабаваў я. Вядома, спрабаваў. Вы чулі гэтае? Як знянацку музыка змянілася, проста перастала граць. Яна 100% недзе тут побач.
Не, ну ты паглядзі на гэтую паскуду і не з'яўляецца. На вочы не паказваецца. Тут, калі што, ў гэтай гульні ёсць нават дасягненне, тыпу першыя 25 дзён гульні не забіць ніводнай жывёлы. Не той, каб драпежніка, а менавіта жывёлы. Курва, рудая, ну ты паглядзі на яе. Як ты мяне бесіш. Так, давай так. Сорок 8,51. Давай додамо. Ну што, паспрабуем. Музыка прапала, калі мы толькі-толькі крочылі на гэтую выспачку маленькую. Я вельмі спадзяюся на тое, што калі мы падымемся сюды трошачкі, вось так зробім. Ну недзе яна зусім побач, ну проста вось нібы нос у нос. Але ж рельєф тут говна. Oh, so cold. Сука. Догнала. Падла. Need some first aid. Гэта пиздос. Мразота ж вось праз тое, што механіка так працуе ў гульні, што яна за бугром гэтым сядзіць і на нас не бяжыць, бо тыпу не бачыць. Разумееце? Вымушаныя былі падысці і на табе сядзіць, блядь, менавіта там, дзе я думаў. Сука. Гаўніна ты. Добра. Так, вітаночки, вітаночки. Old School, вітаю тебе, так. Так, наколькі у нас тут гэта ўсё чырвонае? You have sustained multiple deep slashing. О божахна. Та бачыце, у нас ХП, палова ХП будзе 3 дні. Дні. Так. Адзі сюди. Значиться... По одежі, мабуть, у нас 59, аж мурет 75. Усё сапсавала своїми кептюрами. 43, 63. Подрало усё абсолютно. Треба ніяк ось так рухатися. Да, я є.
Come on, little fire. Каб яна зрэагавала, што мы з ёю побач. Come on, little fire. Come on. Але пры гэтым пры ўсім не змагла нас атакаваць праз тое, што мы закрыліся ад яе вогнішча. Come on, little fire. Ну што, вось ты. Нарэшце ты тут. Давай, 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 давай. Давай, бяжы сюды, бяжы, маленечкая моя. Не-не-не, павярніся, павярніся. Курвіска, бляха, я брала такі шлях уцякаць, ты паглядзі на яе. Колькі у нас тут гадзіна ёсць. Давай, давай, я бачу цябе нарэшце. Нарэшце я цябе бачу. Глядзі, тут алень у мяне. Ну, ты мне сраку надрала, я таксама хачу табе надраць. Пухнатую твою. Не-не-не, подбегай ближе. Куди? Так, трымайся, Астрид, трымайся. О, бярозак колькі у нас. Побач, бачыце? Дзе яна? Падымаецца? Падымайся, падымайся. Паскуда. А потым у мяне жонка пытаецца, а чаму я не люблю так котов, а? Вось чаму. Паглядзі. Всю сраку просто подрала. На лахмотце. Дзе ты там? Ну, яна павінна ўжо хутка здохнуць насамрэч. Бо мы ў яе трапілі. Шмат разоў. Не, ну што гэта за стэлс? Кіця. Хаця, можа, яна падохла? Не-не-не-не-не, я тут, давай. Выдатна. Усё, отпомсціў. Так, 26 хвілін. Дзе мы тут мяса пакінулі? Мы аж, ну там яго пакінулі. Так, что у нас засталось? У нас только застались зграйныя ваўкі, правда? Якія тут былі. Так, выбачаюся, мне тут поступае звонок по телефоне. Трэба адказаць.
Ой, детишки, детишки. Так. Давай мы ще адсюль возьмем зараз походник. Wonder if I can drop any of this gear. Так, добре. Треба залутати, бо нам з її потрібно абсолютно усе. Так, арбатку. Ну что, потеплело? Не, не потеплело. Так. Вантроби. М'ясо з її мені не треба. I'm not sure I can carry much more. Так, усьо. Лось нам зникне, ён нам не патрэбны па сутнасці. Штось яшчэ можа быць тут. Так, ну мы пазбавіліся галоўнага нашага драпежніка. Праўда ж, праўда ж. Все, ходим. Там 2 кавалка мяса у нас. Так, больше не трэба збіраць. Фух, так. Пасля гэткага походу, бляха, і гэткай бойкі. Что тут у нас ляжыць, чакай? Вывалилась. Дала нам просраться так, что аж ну кубок вылетел с кишени. Все, так, чакаем. Паўночнага зяння і бункер павінен быць альбо тут недзе, альбо там унізе. Куда я толькі што глядзеў, вось у той бок. Падаецца, унізе павінен быць вось там. Блять, сгорало. А я лечу на іншае. Так, добре. Ну, по факте не добре, але... Ходим. Так. Что у нас по часе? Зараз ведаеце, што мы зрэжам хаця б мяса вось з гэтага аленя сабе. А, аленя, божах, ну гэта ж воўк ляжыць, а не алень. То бок трэба ісці ў нашу пячору. Мабыць, дайсці да мядзведзя. І з яго мяса ўзяць. Але я не чакаў, дарэчы, што ваўчынае мяса, якое у нас ляжала на вогнішчы, нас сапсуецца. Занадта доўга гарэла, праўда? Трэба было пакінуць вогнішча на паўгадзіны, каб яно максімум было тады, мабыць.
Все патрымалася. О, Хьюстон, у нас проблема. Так, лось збег. Jesus, it's cold. Ага, бегчы не магу. Die if I don't warm up soon. Так, о, ну мы ж павінны дайсці да нашай пячоры, я спадзяюся. Мы ж не заблукаем, мы ж дойдзем. Нам павінна хапіць нашага ХП. Дарэчы, мне ўпершыню ў жыцці пума надрала сраку. Я першы раз ёй трапіўся, у меня дагэтуль не было такіх выпадкаў. Каб штосьці не атрымалася з ёю. Трымаемся, пакуль трымаемся. Так, вось ён, хіба за гэтым равом у нас пячора. Так. Так, сюды все. Так, ладно. Добра, драпежнікаў, бачыце, мы не сустрэлі, гэта вельмі добра. То бок, калі гэтым вечарам будзе паўночнае ззянне, ўсё атрымаецца, мы знойдзем усё, што нам трэба. Усё на месцы. Так, скідаем вантробы. Так, крыху вышэй скінем скуру, хай сохне. Тут наперадзе. Выдатна, так. Нам цёпла, нам трэба ці скарыстацца нам запалкай. Мяса нема. Не, я думаю, что не. Запалкой мы карыстацца не будем. Мы возьмем зараз просто... Так, что у нас по вазе? 36.
Вось так можна зрабіць, каб палегчыць сабе. Пазбіраць галінак пакуль што, потым пакладземся спаць на 2 гадзінкі і будзем вось так па 2 гадзінкі сабе чакаць паўночнага ззяння, нягледзячы на тое, што вецер дзьмуем. Так, яшчэ багата. Яшчэ шмат гэтых паходнікаў. Ого. Гэта добрыя паходнікі, я лепш іх так скіну па 40%. 3 засталося, нам трэба хаця б, мяркую, 6. Так, недзе з сабою. Ой, дзеўчыне цяжка. Давай выпьем гарбаты. І паспім. Так, пакуль у нас тут вось так. 4 гадзінкі. ХП адновіцца. Цішыня. Боже, як гэта прыемна чуць. Як у нас справы? Ветер усё ж таки маецца, добра. Значит, просто будем спать. Ух, и светло. Няўжо не? Але ж яна цяжка дыхае, правда? Дядька, слухаю тебе, вожик. Вось ты мне скажи. Давай, што заўгодна. Ну, амаль што заўгодна. На якой мове была напісаная Біблія з Карыны? Хух ты, бляха. Yeah, that's smart. О, бляха, вось гэта я не заўважыў, чакай. Вось яно што. Ты вось яно як. Мы ледзь не памерлі зараз. Атрымліваецца. Так, у празе, якая была напісана, выдана ці напісана, гэта не важна. Слухай, бляха, наколькі я памятаю скрыны нейкія, хтосьці там паказваў, то яна была напісана на старабеларускай. То бок, чакай, не ўзгадаю, хто гэта казаў, але па тыпу ўжо на той момант ён выкарыстоўваў словы, якія ўжываліся выключна на тэрыторыі Беларусі. Вось, і ўсё такое. Можа, нават і літара, я не памятаю.
Так, па сутнасці ж гэта ж з'яўляецца мова царкоўна-славянская, мабыць, старабеларуская. Моцна адрознівалася. Капец, бляха, ты мне пытаннішкі задаеш, я не аддупляю. Так, ну слухайце, ну. Яшчэ гадзіну у нас будзе аднаўленне здароўя мецца. А там нібы ззянне павінна быць, так? Лера, ясна. Так, ХП аднаўляецца, гэта добра. Давай яшчэ кубачак. Мы, калі што, распалім вогнішча, яшчэ напарым сабе гарбаты, калі спатрэбіцца. Так, так. Пойду гуглить. Давай, Google, понад усім. Так, глядзіце, у нас пакуль больш-менш добра. У нас пакуль што праблемы з ежаю. І праз гэтае нам трэба берагчы сваё ХП. Што нам надавалі пасрацца, маецца на ўвазе. Нам трэба альбо лутаць мядзведзя ісці, а ў такіх умовах у нас няшмат зусім магчымасцяў. Альбо зараз паглядзім, колькі ў нас час спатрэбіцца, каб дайсці да аленя, які тут ляжыць побач. Раніцай заўсёды халадно. Так, алені тут. Все, у нас палова ХП, лепш вяртацца. Так. Нам трэба ўзяць будзе вугаль, паходнік. І ў такіх умовах ісці лутаць. Тут ще б добре було, каб вуголь ось один возьмем. Так, паколькі нам трэба, бачыце, гэта нам трэба зрабіць павязку. Павязку, так, і вось гэтае возьмем. Гэта нам спатрэбіцца. Пачакаем. Так, добра. І ветер моцны, правда? Мінус 20. Ага. Давай тады так. Падпальвай. Come on, little fire.
Бля, ну... Ну, мне вельмі патрэбная ежа. Мінус 35, просто. Так, гэта кепска. Так, давай чакаем. God, I could eat a horse. Ну что там? Давай, ага. Ідзем? Ідзем, а нам няма чаго рабіць больш. Трэба ісці. Сабраць як мага больш мяса з гэтага мядзведзя, які там ляжыць. Добра было б яго раскласці на кавалкі, але ж... Man, I could eat anything. Голова вже температури. Так. Запаливай походник. Распаливаем вогнище, кидаем вугельчик. Come on, little fire. Starting to feel numb. Так, обновляемся гарбаткою. Так. Ось все. Ось так робимо. Два 20, 57, добре. 2 гадзіны. 2 гадзіны будзе пілаваць, а нам 1 гадзіна толькі адведзеная. Так, а калі так, 21 хвіліна. Вось так. Давай. This pack is getting kind of heavy.
Все, ходим. Завіруха. Кожний день. Без перепинку. Мабуть, тільки учорашній день був, правда? Добре, коли ми уполювали все ж таки пуму. Carry. Наведаешь что? Идем. Так, примусила перплексити попрацаваць. А что такое перплексити? Gotta warm up somehow. Зараз усё будем. Стратим запалку, але не саграемся. Так, нейрасетка для пошуку добра пасуе. Гэта правда, так. Галоўнае, каб гэта было не Яндекс, ведаеш? It's a goddamn freezing. Гэта тое, чым мусіў быць стаць Google пошуку ў ідэале. Ёсць такое, так. Ну, яны ж над гэтым працуюць, у іх усё у гэтым сэнсе больш-менш добра. Так, усё. Давай, прыступаем да прыгатавання ежы. Толькі ў нас вугаль застаўся, правда ж? Come on, little fire. Come on. Так, схаваць. Колькі у нас 29 хвілін маецца. Давай. Як мы там, дарэчы, сабе адчуваем? Пакуль што ніякіх ранаў не адкрылася, добра. Значыцца, збіраем. Дык ты знайшоў, што там наконт, на якой мове было напісаным? Знайшоў. Ну, да... А, читаешь. Слухайте, а дров-то нема. Есть 2 кавалки. І гэтага недастаткова. Так, я бачу, что у нас зноўку. Так. Открылася рана. Шыкоўна. Колькі нам яшчэ так пакутаваць? 47 гадзін, то бок 2 дні. Шыкоўна. Насамрэч не. Нам трэба і пазбіраць будзе. Пахадзіць зараз і мох, і дровы. Так, навуковыя высновы сучасныя беларускія лінгвісты прыйшлі, што мова перакладаў з карыны адны з варыянтаў старабеларускай літаратурна-пісьмовай мовы
53, 20 хвілінок ще ёсць. Першым пісьменнікам, які пісаў па-беларуску. Друкаваўся па-беларуску. Пісаць там мог хтосьці іншы у тым ліку. Фанетычныя асаблівасці. Голова, берег, древо, Ой, так, ну мы захрасли. Wonder if I can drop any of this gear. Крыху захрасли. Колькі у нас ще антисептика ёсць. 560 граммов и 2 гэтых есть. Добре. Ну тут хотя б тепло нам. Мы протрымаемся, я упэўнены ў гэтым. 24 хвіліны. Ці вытрачаць увесь вугаль? Не хочется. О боже, на вось гэта ты уже понакидывал. Скарына актыўна замяняў малазразумела царкоўнаславянскія словы на іх беларускі эквівалент. Адначасова Скарына стварыў сінанімічныя пары, дзе царкоўнаславянскае слово спражалася беларускім адпаведнікам. Паненства, панаванне. Град гэта месца пасвятны. Праз чэшскую венецыянскую біблію, якую Скарына выкарыстоўваў як асноўную крыцу яго пераклады, трапілі богемізмы, прысутнічаюць паланізмы. Так. О боже, синкратизм. Ой, о боже, не то слово. Стварэнне першай беларускай літаратурнай мовы, хаця мэтай не было проста асвятленне Скарыны, фактычна стварыў новы тып літаратурна-пісьмовай мовы, што стала значным этапам у гістарычным развіцці. Богемізм. Гэта да богемкі, так? Мсціслаўскай. Мае дачыненне нейкае. Ну што, 3 гадзіны ёсць, значыцца, на мяса павінна нам хапіць. Яшчэ адзін кавалачак застаўся, добра. Калі будзе яшчэ вогнішча, то мы, вядома, гэтым скарыстаемся. Так, яшчэ 2 разы трэба нам. Так, і так, нам трэба гарбату піць, у нас яшчэ 8 ёсць, добра. Патрымаемся пакуль што.
Два кавалки апошніх. Як нас справа йдуть? Добре, пакуль што. Не супер лепш, але і не кепска. Так, гэта мы вып'ем гарбату ще. Чекай. Ось так. 52 хвилини. Я приснув на годинку. Каб у нас ХП трошки аднавілася, калі гэта магчыма. А, воды не хапаю. Я думаю, что здарилось. Добре, саграванне ўсё ёсць, аднаўленне ХП ёсць, выдатна. Так, усё. Воду. І воду. Ну як, сёння ноччу будзе паўночнае зянне, га? На, выкипела. Шесть хвилинок, литрак. Ну что, як пачуваешся, малая? 41 гадзіна ще. Ну, давай мы отсунемся, бо тут холодно. Штосьці абнадзейвае ўжо. Шыкоўна. Падымаемся. Ну вось, бачыце, яно там паказвае. Акурат туды. Наўпрост можна ісці пад гару, дзе стаіць вежа, радыёвежа. Так, нам зараз трэба дайсці да пячоры, якая знаходзіцца... Ну там, каля лася, памятаеце?
Так, ось яны бярозкі, ось яна засідка. Зараз будзем губляць хп праз мароз. Damn, I'm freezing. Давай, давай, дзяўчына, давай. У нас небагата хп. Праз гэтую пому. Так, пячора тут ці дзе? Так, саграемся. Перахалоджанне толькі добра. Так, дзе нам тут можна раскласціся? Вось тут. Чакаем. Вось так. Падымаемся. Чаму ты мяне пераключыла так? Чакай, трэба выпіць гарбаты, каб адначасова і аднаўлялася хп. Вось і гублялася. Трэба троху запаволіць гэты працэс. Усё, ідзем. Добре, калі б бункер быў тут побач. О боже, ну я спужаўся. Не, ну ён не можа быць тут. Неправда. Вось ён. Хабана. Знайшлі. Тёпленько.
Нічого нема. Ну і хер па ім. Нема, дик нема. Not sure I can carry much more. Так, а можна поглядіць, што у нас тут? Ось так лепш. Не, а вось ваду забіраем. Трошечки ежи. Може ўсё ж таки запаліць паходнік? Добра, давай. Так значно лепш. Так. This stuff will О. come in handy. Гэта добра. Это придастся. А гэта что такое, а? Что тут белорусы наследили нейкие, ці што? Інструменты, цудоўна. Давай почитаем, что у нас тут. Session 5, Project Medical Officer interviewing Patient 7. Let's visit the second instance again. First occurrence. What do you remember? The sun was out, but it was cold at the river's edge. There was a group of us that day. Lots of laughing, yelling. Some were in our heads. No one was getting in the water. I guess I liked being first. I didn't even jump, just slipped in quietly away from everybody. The water was clear, but bitter cold. I thought the bottom was closer. My head went under right away. God, I was a lousy swimmer. No one noticed me struggling in the deep pool. Carry on from where you were last session. Find the ending sequence. What do you see? My hand reaching for a flat gray stone at the water's edge. I grabbed it. I pulled my head out of the freezing water. A breath. The sun shining through the trees. Above us was the sun out? I thought the rain. No. Що за бредота така? Що? That wasn't it. Keep hold of Думки that булитаються. image. It's okay if it fades a little. Breathe. Try going again. Second instance. Нейкія псіхааналітычныя сесіі, ці што гэта тут адбывалася такое? Так, дзённік, правда? Давай, бяром. Та не тое. Дзе? Божух, на ледзь не страціў. Так, справаздача чыясьці. The mine is a real shithole. If my job is to shepherd the men, then their job is to keep the roof from landing on all of us. But this week we found a decent chamber to start building Rudiger's gadget. Teams 1 and 2 are with the program, but on shaky ground. Team 3 is getting volatile again. And while it's unclear what they have planned, I've called for additional security to fly in immediately.
The medical officer has been conducting alignment interviews and has made some troubling observations. I'm still considering the implications, both for the men as well as project viability. My hope is that the crew can keep their shit together long enough to finish Phase 1, and we can get out of this godforsaken place. It's starting to get to me. Караці, знудзілася дзяўчына. Вярцела яна гэтыя ўсе вашы бункер Альфа. Трэба нешта знайсці там, так? Па сутнасці ўсё? А луту-то няма ніякага, па факце. Фу, гаўняшка, а не бункер, вось што я вам скажу. Зноўку у якасці падарунка далі адную бляшанку кукурузы. А, вось, глядзі яшчэ. Ой, мне падаецца, ведаеце, што ў мяне ў кішэні дасюль яшчэ? Гэта скура мядзвежая. Правда? Я ж не выклаў яе сушыцца, правда? Бляха, дурень. Ой, божухна. Так, усё. This bag is getting kind of heavy. Каб цяплей было. Пакідаем бункер, хадзім назад у нашу пячору. Так, мы туды і накіроўваемся. Можа, нават да раніцы паспім ці штосьці падобнае. Закінемся зараз гарбатаю. I wonder if I can drop any of this gear. I've never felt so cold in my life. Зараз адновімся крыху. Халадно. Халадно, галадно. Так. Ось так, пап'ем. Як мы себе адчуваем? Ну, больш-менш. Спокойно можем, легче. На 2 гадзінкі. Пакуль гарбата працуем. Каб аднаўлялася ХП нашае. Ну як мы там? Блядь, ты серьезно? Гэта рана адкрылася ў нас падчас таго, як мы спалі. Ледзь не сцеклі крывёю, аж мрэць уначы.
Капцы. Так. Гарбата ще ёсць. Much more. Гарбата ще ёсць. Аднаўленне здароўя хутка знікне. Божухна. Вось так на пустым месцы просто, бля, на табе. А калі б я лёг спаць на 7 гадзін, то што ў такім выпадку адбылося б? Сюды ближе под себе. А здесь и шоколадку. Да. Ошмуреть. Так, мы все, выспались, правда? Так, добре. Ці мы пойдзем зараз. Давай паглядзім, што за надвор'е нас чакае звонку. And this У pack is любым- getting kind of heavy. У любым выпадку. У любым выпадку нам трэба ісці да пячоры. Дарэчы. Гэтае. Тут не варта, мне падаецца, гэта сушыць. Як у нас тут? Одна повязка засталася і один мох стары. Складана. Колькі яшчэ па часе? Сотні. Яшчэ адны сотні пакутаваць. Так, добра, павязка ў мяне ёсць, антысептык я ўзяў з сабою? Узяў, добра. Шкада толькі, што ў нас аднаўлення ХП не будзе. Так. Пачакайце. Добре. Всю гарбату выпілі. Всю гарбату. I Так. wonder if I can drop any of this gear. Не. Вяртаемся. Трэба чакаць лепшага надвор'я. Как перайсці? Так, што ў мяне ёсць па вадзе? 3 літры ёсць, добра. 3 літры ёсць, а гэта азначае, што мы пратрымаемся тут. Так, ведаеш што? Давай мы паспім гадзіну. Все добре. Як ми там? Шикowne. To chodzimy.
Так, лось, я бачу лося. Not sure I can carry much more. Каля засідки. Нема на його часу. Ніяк просто. Так, може кара, до речі, з'явилася. Во. Кара буде вельми корисна нам. Шкода, але нема. Ніводнага кавалка. Так. Добре, головну місію на бягучий момент ми зробили, бункер знайшли. Треба зараз тільки сашити, щоб у нас знову I карана hate being cold, because I really do. не розійшлася. Дивно, слухайте, маючи набор для шитва і антисептики, вона не може собі зашити. Ага. Ну добре, механіку таку зробили, то зробили. Але сапраўды могла б і зашити собі гэту рану, яка розыходзіцца. Халера, каб не гэтая ноч, каб мы ведалі, што рана раскрыецца за гэтыя 2 гадзіны, на якія леглі спаць. Think. Тому ти то, вядома, так би не зрабіў, так? Як ёсць ужо. Так. Давай, дзяўчына, давай. Руш сваімі нагамі. ВРВ, які ж у мяне зараз наезд ад партнёраў? Як гэта наезд? Наезд? У сэнсе? Будзеш крыху адбівацца? Давай. Давай. Подрубаю все резервы, усе магчымасці, якія толькі маеш, каб усё працавала як належыць. Давай, маленечкая моя дзяўчына, давай. Гарбаты няма чым тебе хіляць. Толькі сон, больш нічога. Добре, з'їли кавалочок м'яса. Як ми там? Ризика. Все. Скидаємо скуру, яку тягаємо з собою, невідомо для чого тільки. То ось зачепимо одразу. Добре, що зауважу. Так, усьо.
Курва, колькі ж яно разоў уже адкрылася гэтая рана ў мяне. Пі вады. Так, зараз вельмі небяспечна, ведаеце, што нам трэба вяртацца. А там, калі што, там аднавіліся шэрыя ваўкі. ХП у нас няма, калі яны на нас будуць кідацца, адбівацца ад іх. Так што будзе складана. Праз гэтае. Так, 21 гадзіна. Я думаю, што нам варта будзе прытрымацца тут у пячэры, пакуль не спадзе. У нас вось гэта ўсё. Эфекты негатыўныя. Неяк так. Лічу, гэта будзе правільным. Каб была гарбата, то было б шыкоўна. Простое, што пакуль вось мы тут сядзім просто так, гарбата нас лечыла б. Так. Што ёсць? 2 ёсць, антысептык ёсць. Уже до 79, вось досыць сіл, каб несці дадатковых гроз, гатовыя да любых выпрабаванняў, наше здароўе палепшыўся. Так. Адхіл пакуль немагчымым. Правда? Правда. Так, мне патрэбная хвілінка, выбачаюся. Так, павярнуліся. Праз колькі ён, дарэчы, у нас будзе гэта яшчэ рабіць? Ён, па сутнасці, яшчэ паспее раз-два за 20 гадзін разысціся гэтая рана, але ж ці сапраўды будзеце не, your condition and stamina are compromised and you are at greatest risk of infection and blood loss. То бок тое, што з намі адбываецца, гэта тут называецца проста рызыкай. Зразумела. Так, ну што, завецца дык завецца. Трэба толькі глядзець, каб яно падчас адпачынку нашага не пачалося сачыць за тым, як ХП аднаўляецца, ці наадварот. Так, хадзім, возьмем кавалак мяса. Што, 22 сохла, 30 сохла. Дарэчы, вось няблага было б на каптур наш адрамантаваць сабе, падняць тое, што мы зараз садралі з пумы, бо колькі ён ужо? 62%. Бачыце, мінус 1,5 градусы. Ось так, ось.
72, гэта 27. Нічога. Вось, дарэчы, шкарпэты прыдаліся лепей за капелюш гэты. Усё рамантаваць трэба, усё абсалютна. Подкладка, нагавіцы. Апроч шубы, дзякуй Богу. Мядзвежую шубу можна не чапаць. Так, яшчэ мы не зможам паспаць 4 гадзіны, каб у нас аднавілася ХП. Давай чакаць. О, паўночнае ззянне зноўку. Як ты было патрэбна, цябе не было доўга. А тут на табе штодзень. Як мы пачуваемся? Так, ну, нібы мы 4 гадзіны можам сабе дазволіць паспаць. Але я б хацеў, каб у нас адкрылася рана спачатку, каб мы яе заматалі наноў. Толькі потым лягалі спаць. Бо калі ўначы, як гэта было ў пячоры, яно адкрыецца, то гэта будзе катастрофа. Так. Так. Холера, полетела просто вниз одразу. ХП. Так, усё. Лягаем спать. Вельмі спадзяюся, што 7 гадзін нам хопіць, каб трошачкі ачуняць. Ёсць, трошкі ёсць. Вядома б, зарабатаю з гарбатаю было б значна прасцей. 6 гадзін яшчэ. Так, ёсць адзін бінт. Ёсць адзін бінт. Так, яна выкарыстоўвае 100 грамаў, каб аднавіцца. Добра. Зусім крышачку засталося, але ёсць адчуванне, што можа зноўку паляцець уніз гэтае ХП. Яшчэ адзін раз яно паспее раскрыцца. Так, чмрэць, 4 засталося гадзінкі. Давай пачакаем. Вось так па адной гадзінцы буду. Пакуль што. Гадзіна 22. Вось каб яно... Туман, так. Што яшчэ? 18 хвілінак. Всё. Добра. Зараз будзе ХП аднаўляцца. Нам трэба толькі тут пратрымацца некаторы час. 17, 71, 71. Давай вось так зробім. Всё кінуць і гэтае ўсё скідаем. Колькі драпежнікаў тут няма, то я спадзяюся, што мы спакойна сабе
Позбираем. Походим, позбираем дровы. Ну, галинки маюцца на увазе. Вось, потым выспімся, як сабакі. Каб ХП у нас аднавілася. Зноўку нагадаю, што у нас, на жаль, гарбаты няма. Ломкі шэрыя. А якім чынам яны аднавіліся? Мы што, тут тыдзень сядзім? Не. Мы тут тыдзень не сядзім. Вось гэта было дзіўна. Зараз пабачыць іх тут. Значыцца, пойдзем направа. Крыху сагрэемся. Як мы то ўсё сваёй крывёю заляпалі, бачыце. Як пума нас цапала. Так. Ідзем, паспрабуем направа пайсці. Можа, там штосьці з галінак ляжыць. Вядома, што мы пры такім надвор'і можам ісці на базу. Але з такой колькасцю ХП не. Зноў нагадаю, што там нас чакае зграя вялікая, шэраг ваўкоў. І гэта проста так не абысці будзе. Так, што ў нас там ляжыць? Вогнішча. Гэта мы за мядзведзем сачылі. Бляха, нема? Дроў нема. З глузду з'ехаць няма дроў. Так, што мы тут маем? Штосьці маем. Хмызняк 20 хвілін, давай. Нейкі вецер з'явіўся, бляха. Come on, little fire. Perfect. Так. Як мы там пачуваемся? Зразумела, лень. Заўважце, ўжо мядзведзя няма. Ягонае цела знікла. Супраць ветру ідзем. Так, зразумела. Дзед, слухай, як адбіўся ўжо?
Можна падбегчы. Getting cold. Добра, хай тыя бадзяюцца сабе. Нам сюды. Нам трэба стаміцца нармалёва і адпачыць потым нармалёва. Паспаць усю ноч. Так, што па тваім намінацыям? Steam's Game? О, каб я яшчэ глядзеў, што там высунулі на гэтую намінацыю. Так. Все, кидаю все. Што ў такім выпадку сядзім? О, аднаўляецца ХП просто ад таго, што нам цёпла. Добра. Значыцца, просто будзем есці, будзем піць і будзем сядзець тут пакуль нас адсюль не выжануць. Так. Каго намінаваў ад свайго каналу? Я нікого не намінаваў. Ці ты просто хочаш пачуць, якая гульня з майго пункту гледжання заслугоўвае, каб адзначылі гэтым? Ну, у тую, якую я гуляў на канале, маецца на ўвазе. Тыпу, самае лепшае, што будзе. Ты гэта маеш на ўвазе, ці што? Добра. Так, у тым ліку. Бляха, ведаеш, гэта даволі складана. Калі вось так разважаць. Праз тое, што я нават і не ўзгадаю ў гэтым годзе, во што, ну, у тыя рэчы, якія я гуляў. Я памятаю, што мы з дачкой гулялі ў It Takes Two, але ж гэта гульня не гэтага года, правда, не бягучага? Чакаем. Ой, як медленно яно паўзе. Зноўку паўночнае ззянне. Нічога. Так. Давай яшчэ 2 гадзіны. Потым пап'ем, будзем лягаць спаць. Зараз падумаю. Зрабіць за мною... Так, дык накінь намінантаў пра стымаўскую краму. Спаць 7 гадзін. Каб у нас было ўсё добра. Павінна аднавіцца ХП багата. Там будзе бачна. О! Колькасць ХП падвоілася, лічым. Так, ну а тым часам што? Давай яшчэ паспім. Зараз падумаем. Зараз. Туман. Давай падымаем. Я думаю, вось гэта мы возьмем з сабой. А гэта хай сохне, мы калі што сюды павернемся. Літрык 20 хай будзе. Адную возьмем. Все застаецца так. Так. Вось так я адчуваю сябе бяспечней. Зараз мы дойдзем да вагончыку белага. У такім стане, я спадзяюся. Можам, дарэчы, бегаць даволі шмат. Праз тое, што нам трэба аднаўляць ХП, усе гэтыя справы. Берагчы нам няма чаго, стаміну нашу.
Так, што ж было такога самага найлепшага, самага цікавага? Слухай, да... Не аб'ектыўна, але пакуль што Far Cry 6 мне дае найбольшую колькасць эмоцыяў. Так, у якую толькі-толькі пачалі гуляць. Блядь, ще одна пума. Побач тут. Ты, блядь, разумееш гэтае? My fingers feel numb. Што гэтае паскудства недзе тут пасецца? Цікава, яно на гары. Ці дзе? Ачмурэць. Ачмурэць, бля. Ты толькі падумай, ну. Oh, so cold. Давай сюды. Прыйдзецца вось так зрабіць. Бо я... Калі яна з'явіцца і другі раз нам надзерэ сраку, перад намі, но гэта будзе ўсё. Мы яшчэ ХП не аднавілі так, каб... Яна наверсе? Жесть. Бля. Да. Да. А так, бляха, нелегко, слухайте. Так, добре, мы только одно из собой тягнем. Ага. Так. Неяк шалёны тыдзень пачаўся, сядзеў сабе, не напружваючыся, рабіў. А тут нейкі наезд і бізнес-партнёры, то есть Джанкарло Эспозіто. Так. Так, ачмрэць. Гэтая рудая поскудь. Но мы павінны праходзіць там насамрэч. Толькі што мы зараз пакуль з гэтай абыходзілі, мы згубілі ХП. Так. Тут глядзелі ўжо ўсё. Можна было б, дарэчы, папілаваць тут. Вынесці металабров туда халеры. Так, пастаім, пакуль паходнік гарыць. А што яшчэ мы гулялі такое, слухай?
каб сказаць, што гэта была вельмі добрая гульня. Еўратрак? Мабыць, так. Unknown Species? Ну, не лепшая. Давай так, ёй вельмі не хапае зараз відавочнага, гэта мапы. Мапы не хапае, гэта 100%. А так яна неблагая, вядома, патэнцыйна яна вельмі добрая. Што яшчэ ў нас такога было? Слухай, я ўжо не памятаю. О, дарэчы, расчараванне году, вядома, гэта быў фармінг-сімулятар, а вось у мінулым годзе калда. Вось гэта 100%. Вось гэта я табе дакладна магу сказаць, што гэта горшыя гульні, якія я гуляў. Калда дык увогуле, беспрынцыпова нават. Там штосьці вецер пачаўся, ці што? Раве собака. Так, так, ветер пачаўся, ці мы дабяжым, мы, вядома, дабяжым да нашага сховішча, але там павінныя быць ваўкі. Калі ўжо казаць пра дабяжым. Можа пераседзець, пакуль гэта надвор'е. Тым больш, што і ХП адновіцца ў нас. Давай. Давай так і зробім. Вады крыху ёсць. Па ежы што ў нас? 20 бляшанка ёсць. Добра. Давай, сядай. Адпачывай, дзеўчына. Дзед, каб залез у намінацыі, зрабіў пра гэтае відэа. Та ну, я такім не займаюся, ВРВ, ты што? Ну, якой хер мне гэтае трэба? З мяне аглядальнік, бляха, як з Рудзі балерына. Рудзі ж гэтым займаецца, дарэчы. Добра, просто схадзі і па наміновай гульні. Добра, гэта я зраблю, пытанняў няма. Па 2 гадзіны, чакай. Можа, я тут марно просто скіпаю час? Можна было сысці. -8. Так, -8. Давай, збираем. Сямнадцать, 23. 23 хай будзе яшчэ. Мабыць, дзесьці прыдасца, бо мы падымемся потым туды на гару. Вось толькі, бляха. Ну, трэба будзе зрабіць сабе, дарэчы, паходніку яшчэ. Так. Ну што, хадзем? Падаецца так, трэба зрабіць зараз. Там толькі снег пайшоў. Павінны даходзіць да нашага вагончыка. Каб цябе парвала, што ты равеш тут. Паскуда рудая. Як я вас ненавіджу.
Блять. Ну ёб твою налево, мать, ну. Литеральное мгновение не хапило. Каб залезти. Што, адчапілася ад нас рудая ці як? Пакуль што не чутно, правда? Так, і ваўкоў я пакуль не бачу. Та ты шо? Хочаш сказаць, што вось так вось і ваўкі не заспаўніліся пакуль што. Чакай, зараз прачытаю, хто там піша. На усялякі выпадак. Бо яны за рагом могуць быць і ўсё такое. Свілое мяса, добра. Ну, у сэнсе добра. Так, збіраемся. Мне падаецца, трэба збірацца зараз. Высушаныя скуры ваўка хай ляжаць. Ежа у нас там ёсць кавалачак мяса. Цвікадзёр мне не патрэбны. Я ж там пакінуў, правда, інструменты? Я сюды нічога не прыносіў. Падаецца, так гэта было. Слухайце, так. Тады робім наступнае. Начаваць мы будзем ужо ў хаце філосафа. А, не, стоп. Фу. Пайшоў. А выспацца? Палова, бляха, сна. Засталося. Вось гэтая малайчына. Потым тут у нас палки былі. Так, так, табе баджык дадуць, які ж ахуеўшы персонаж. Адзін дзень на тыдні прыйшлося выпрацаваць 4-1 замест 3 і ўжо заебаўся. Ёсць такое. Так, зараз мы скінем гэтую скуру, каб яна далей сохла. Адзін там 2 кавалкі мяса, зараз сабе яшчэ нагатуем вады. Вуголь з сабою пацягнем. Шыкоўна так. 41 хвіліна, но я спадзяюся толькі на тое, што задзьмуеце не пытанне, правда? А яно задзьмуе. Ну што, добра, добра. Застаецца спадзявацца толькі на тое, што яно паспее прыгатавацца.
Халадно дзеўчыне. Што ты тут забыўся, Шэры? Вады трэба паставіць. Come on, little fire. Starting to feel numb. Зараз мы адсюль падастаем. Куди ж ти? If I don't warm up soon. Все, сховалися, граємося. Так. Інструмент лепш з сабой пацягнуць, падаецца, бо заўсёды ёсць дэфіцыт паўсюль гэтых інструментаў. Так. Дзе ты не сунься? Гэта таксама лепш з сабой. Все, 32 задовольняє, добре. Як там справа у води? Зянь сьогодні ще. Так, до закипання 33. Ну, давай так, 1,5 літри. Ми поки що тримаємося тут. Угу, 1 година засталася. Там не падалося, ці хтось цірикаў. Шалее ад гэтага. Цікава. Та не хочу я з тобой размаўляць, мне справа да тебе няма пакуль што. Так, давай пакуль мы пачакаем. Вось так, саграемся, пойдзем. Як у нас тут справа? Няблага. Пакуль што няблага. Так. Поднесли. Подняли его все. Так, взяли. Все, сховалися. Так, за столькі дзён
яна ні разу не памылася. Мыецца толькі тыя, якія брудзяцца. А мы? Не. Лягаем спаць. Хіляемся, лягаем спаць і сыходзім адсюль, як толькі дазволіць нам на дворе. Капец, паўночнае ззянне, якое доўгае, паглядзіце, 7 гадзін. Пратрымалася. Давай так, ось 2 гадзіны пасядзімо, а потым ляжам спаць яшчэ на колькі? На 4. Амаль чтоб фул хп у нас, гэта добра. Давай вось так. Будемся спаць, яшчэ трохі адновім сабе хп. Павінна быць раніца, правда ж? Так, сонейка устала, мы усталі. 3,89. Давай мы скинем одную. Рэчы, як у нас за... Шыкоўна. Ось так, давай. Возьмем гэта ў руки. Выходзім. Спадзяюся, зграя не аднавілася тут. Ветер. Ветер, і ён нам, на жаль, у твар, але... 35. Ого. I'm not sure I can carry much more. Мінус 35 у нас. О, гэта трабла. Мы таким чынам не добяжым. Так, давай думаць. Спачатку не думаць, спачатку зберам. Зараз будем думаць нам куды трэба. Мне падаецца, трэці бункер, альфа так званы, ён у шахце, правда ж? Дзе наша вось ён? Signal Void, так званы. In Hushed River Valley. Так, гэта ціхая рака. Нам трэба ісці на ціхую раку, а ціхая рака гэта каля Мілтона, правильно? Стоп. А, во. 3 спауна у нас пумы. Вось тут мы сустрэлі пуму. Зараз беглі ад яе. Я спадзяюся, што мы вось тут не сустрэнем, бо у нас мост, і ён выходзіць вось на гэтую. Вось нам трэба неяк так прайсці. Паўз яе, калі яна, вядома, там ёсць. Так, дзе свет? Выбачаюся, не тое. Паказвай свет. Так, даліна ціхай рэчкі, гэта за Мілтонам. It's getting kind of heavy. Што я памятаю пра яе? Ежы там багата. Надвор'е там не надта ўжо такой кепскай, як тут, дарэчы, у бухце. Але не лепшае. Так, нам трэба рамантаваць усю адзежу. Але не ўсё такое. Зараз мы ў любым выпадку праз цясніну загадкавае возера ідзем. Нам трэба там зладзіць паляванне будзе. Потым ідзем у самотную дрыгву на Мілтон. Падаецца, на Мілтоне у нас таксама там штосьці было, правда, не? У нас была скора, так, я памятаю, мы там заходзілі, падымаліся па гэтых 2 канатах, тросах. Упалявалі ці 2, ці то 3, я ўжо не памятаю колькі. Ну, карацей. Так, а вось дзе ж там на даліне ціхай ракі знаходзіцца бункер? Пытаннічка. З вялікай цяжкасці штосьці ўзгадваецца. Так, ну што, мне б хацелася сысці адсюль і потым можа завяршаць стрым. Спадзяюся, так, зараз 13:20, ну трэба патрымацца крыху. Так, спаць мы не зможам. Вось пасядзець. Пакалупацца ў носе, гэта так. Слухайце, мне падаецца, мы за ўсе мае стрымы, абсалютна за ўсе. Мы столькі часу яшчэ не гублялі, проста седзячы на адным месцы, як
на гэтай лакацыі, пакуль ці то надвор'е будзе, ці то гатова. Ветер, халадно, але ж мы ж павінныя, правда, праходзіць усё. Скора ў нас у кішэні. Мы сыходзім. Я б з задавальненнем зараз пабег. Калі б не тое, што гэты бег мне скароціць стомленасць, а нам яшчэ па тросе падымацца. З адпачынкам усё як належыць. Так, калі не памыляюся, у трэйлеры можна сабе распаліць вогнішча. Бачыце, якое тут мора раскінулася пад мосцікам. Gotta warm up somehow. Так, давай. Come on, little fire. Come on. Давай, вугельчик. Што нам ще з тобою робіць? I'm so cold. I'm warming up a bit. Приготуємо собі рейшу. Горбатку може, шипшину. Так, давай так. Горбату. Что по воде у нас 1,93. Как было тепло. Так, есть тепло. Давай ми зробимо ліпше води. Так. Поднять. Опс, і задьмула. Можем пройти? Сподіваюся, що можем. Крыху супроць ветру ідзем, але ж як ёсць. Па-іншаму ніяк. Так, ну пакуль мы будзем падымацца, но згубім ХП. Гэта факт, праз такі вецер. Шкада, што такое добрае надвор'е не дазваляе паходніку узяць у рукі. Это тое, пра што я казаў вам, што пума тут таксама ёсць. Равей паскаць. Снедзе, вось там, мабыць, яна была. Спіну яіную бачыў.
so cold. I just want to lay down for a bit. Іди тут зовсім побач була. Ой, бля, надвор'е просто шиковне. Ось в этой разгалиновании, какое на мапе отзначенное было. Шнедзераве тут, божах, ну что за локацыя? Што з ёй зрабілі? На гэтым узроўні складанасці. Гэта проста немагчыма. Гэта жудасць. Фу. Адчапіся ад мяне. Ваўкі. Яны нам перашкаджаюць, мабыць. Так, яны нам перашкаджаюць. Бо яны ідуць па нашым шляху. Бо я звычайна вось тут падымаюся. Паскуды. Обклали з усіх бокоў. Там пума, тут ваўкі. Што ты будзеш рабіць, га? Дарэчы, я забыўся бярозку сабраць. Якая там была 4 і тут 3. Цяпер па ёй уже трэба ногі адсюль выносіць. І так падралі усю сраку. Так, знати тяжко тобі кажеш. А коли ось так. Все. Так. «11. Бонус тепла 6,8. Зрозуміло. Нема сенсу. Ох, дякую за рейд, дякую, шановне. Ралів, як заўсёды, вітаю, вітаю, вітаю. І рейдераў твоїх, і цябе вітаю.
Сардэчна. Калі хто цікавіцца лонгдаркам, той ведае, што вось, як бачыце, стан майго здароўя зараз кепскі, мякка кажучы. Вітаначкі ўсіх, вітаначкі. Вітанкі, шановныя. Мы таксама будзем завяршацца прыблізна праз 10 хвілінак, мабыць, рэальнага часу. Мне галоўнае толькі трэба дайсці зараз адпачыць, выйсці з гэтай лакацыі, бо... Ой, цяжка было. Мы пуму завалілі. Спачатку яна нас заваліла, а потым мы пуму. Ось, неяк там перажылі ўсё ж такі. About his food. У нас крывацеча была 72 гадзіны. У гэтай гульні неяк справіліся, крацей. Я ў гэтую лакацыю больш не павярнуся. Не хачу. Дзякуй, наеўся. Бункер знайшлі. Вось гэта галоўнае. Тое, за чым мы сюды зайшлі, тое мы і зрабілі. Усё, з'едаем гэты кавалачак мяса. Усё. Так, што ў нас? Спаць, мабыць, не. Ведаеце? Давайте раніцаю пойдзем. Скуроўка. Так, мне трэба ўзяць мою сякеру, ліхтар. Так. Што тут у нас? О, адзежа. Так, так. Гэтае скідаем. Усё. Паўзім у інвентар, мы гэтае замяняем на You're падкладку. gonna drop any of this gear. Каб менш мерзлі. А вы во што сёння гуляліся? З Раліфам, дарэчы. Што там цікавага рабілі такога? Здаецца, у цябе мемалёрт зламаны. Боже, ну што такое мемалёрт? Ціртхі, ты надта складана. Кажаш. А галасавалі за лепшую... Перакладалі, галасавалі. За лепшую гульню, я так разумею, вы галасавалі. Так, гэта мы ўсё з сабой падцягнем, мабыць. Тут у нас няма вады. Зато і тут ёсць. Мяне пакуль хапае. Таму не трэба. І ежа ёсць. Так, бляшанка ёсць, гэта ёсць. Выдатна. Давай, адпачываем пакуль што. Шыкоўна. Вось гэта. Вось гэта. Чакай, зараз я покажу, што ты там націснула. Ціртхі. Каб ведалі, што гэта было. Вось так. Так, алёрты нічога не робяць, гэта прайгаворка. Мемалёрт зламаны. Ну, гэта не зусім мемалёрт, таму што гэта скрыпты, якія праз АБС-ку павінны працаваць. А сталася так, знішчаная бляшанка. Гэта я забяру. І гэтае таксама. Яно тут не трэба. Што сталася з гэтымі мемасамі? Простое, што мод, які працуе ў ОБС, ён звяртаецца пастаянна да твічоўскага бэка, і той кажа, што досыць ужо спаміць, і блакуе яго. Вось. І праз гэтае, карацей, яно не працуе. Праз тое, што блакуе гэтае дзенне. Так што, як гэта вырашыць, я так і не знайшоў? Як мы там пачуваемся? Давай лепш паяму крыху. Лепш бляшанку, мне падаецца. Цю, там ні халеры не было калорыяў. Так, давай спаць. Як найменей 7 гадзін. Вось, і праз гэтае, карацей, яно то працуе. Я калі тэставаў, то я заўважаў, што дзе-нідзе, але можа прайсці гэты запыт.
Макроса I need to і find food. спрацює, а звичайно ні. Так, і давай ще на чверть паємо. Потім будемо глядіти, що ми будемо робити. В цій локації докладно нічого не подається. Ось так. Готово. Так. Ветер моцний. Oh, I've never been so hungry in my life. А ветер моцны. Холера ясная. Гэтага нам хопіць на дзень, вядома, але ж... Можа, слухайце, пайсці? Дзверы зачні... Стоп, колькі вады? Хопіць, 1,76. Бо я ўжо не магу тут сядзець на гэтай лакацыі, яна такая паскудная. Хаця б у гэтую, бляха. Ой, зайсці б, як яе, цясніну. Бо я ўжо стаміўся з гэтых завірухаў. І вайна, якое тут адбываецца. Спадзяюся толькі, што праз гэты вецер ваўкоў менш будзе. Ці ўвогуле яны не будуць. I need to find some place to escape this cold. Зараз. Нам сысці трэба, там пячора цёплая, там будзе добра. А потым яшчэ назбіраем бярозавай кары, адхіляемся, ой, адрамантуемся. Божах, на што гэта будзе? I've never felt so cold in my life. Мы з цябе такую прыгажуню зробім, што ўсе ачмурэюць проста. Ведаеце, што зараз добрае. Толькі хацеў сказаць вам, што добра, што ваўкоў не сустрэлі, а яны тут. I'm starving. Сука, ты падумай на яе, но. І чаму ты не трапіла? Gotta stop the bleeding before it gets worse. Ай, блядь, так. У нас ж... Ну, ёб твою налево. Так, повязка, вырабляй. Так. Все, так, ще раз. Холера, куды гэтая стрелка полетела? Так, одна тут, а другая. І оно неяк подкинуло у вышыню.
гэта мне ўсё паспатрэбіцца. Так, там падох. А, гэта тот, якога мы завалілі, правда? І стрэлку з яго ўзялі. Каб яго ліха. Давай, хутчэй, малая. Зноўку мінус некалькі стрэлак праз тое, што гэтыя шэрыя ваўкі напалі. Ой, як гэта ўжо заенчыла. Гэта не лакацыя, гэта нейкае бяздонне. Мы сюды прыйшлі, у нас было 27 стрэл. Зараз 19. Проста ачмурэць. Вітаначкі, Димон К. Добрага страму, дзякую вялікі табе за пажаданне. Ну, уже скончым. Я толькі зараз да цясніны дайду, там уже ляжам адпачываць. Кому трошкі паесці будзе там і, мабыць, залутаць усё ж такі таго аленя, які там ляжыць, якога мы адкладалі ўжо на праз такі доўгі час. I could eat a horse. Not sure I can carry much more. Каб іх задрала гэтых ваўкоў, проста немагчыма. Сапсавалі ўвесь настрой напрыканцы стрыма, ну ты паглядзі на іх, ну. Усё, цёпла. Трошечки ямо. Так, што ў нас тут маецца ў кішэні? Збіраем стрэлку зламаную. Так, дровы. Кідаем усё. Запалак вытрацілі проста жудасная колькасць. Так, на гэта мы завяршаемся. Зараз захаваемся. 1 гадзіну паспаць. Вось, калі на твічы, то пойдзем у рэйд, калі хто ёсць з нашых. А мы на сёння ўсё. Дзякую усім велічэзна за прагляд. Вось, як заўсёды, падтрымлівайце моладзь беларусаў, падтрымлівайце Украіну у тым ліку. Мы з вами побачымся заўтра. Заўтра у нас, дарэчы, будзе лонгарку, выбачаюся. Еўратрак. Заўтра чацвер. Павінна ўсё атрымацца. Вось, учора не было праз тое, што праца, а заўтра павінна ўсё стацца як плануецца. Так, чакайце, што ў нас там робіцца на твічы? Хто ёсць жывых? Нікога. Ну і добра. Таксама добра. Дзякуй за стрым. Дзякуй, што былі са мною, каментавалі і ўсё гэткае. Усё, тады пабачымся. Усім добрага дня. Пакуль.